Легенда пра кветку. Аўтарская праграма фларыста Анастасіі Аўдзевіч. Хвала Христу, паважаныя слухачы і гледачы YouTube-канала Радыё Марыя. З вами ў студыі Анастасія Аўдзевіч. І сёння я запрашаю вас у такое біблійна-батанічнае падарожжа. Бо размаўляць мы будзем о вельмі цікавай такой рэчы, дарэчы, о падарунках. Менавіта тых падарунках, які атрымаў маленькі Езус ад трох вешчуноў або каралей, як кажуць, так? Міра, золата і ладан. І сёння менавіта мы пачнем з ладана. Ладан, або яго яшчэ называлі ліван, гэта такая араматычная смала. Гэтую смалу атрымоўвалі заўжды з дрэва роду басфелія. Атрымоўвалі дзе? Усходняя Афрыка, Аравійскі полувостраў і Азія. У сучасным свеце ладанам мы часам называем усё тое, што мы можам спаліць у царкве ці ў касцёле. Усе гэтыя араматычныя рэчывы мы попросту кажам ладан і ўсё. Але не. Ладан гэта ўсё ж такі смала, першапачаткова смала дрэва, а сучасны ладан таксама араматычнае рэчыва. Аднолькавыя словы, але розныя значэнні, і часам мы будзем узгадваць то адно, то другое. Дарэчы, ладан шмат разоў успамінаецца ў Старым Завеце, ды і ў Новым. Ён таксама узгаданы. У Новым ён узгаданы двойчы. У Евангеліі ад Матфея, вось менавіта калі вешчуны прыйшлі да немаўляці Езуса і прынеслі яму золата, ладан і смірну, так? А таксама ён узгадан у кнізе Апакаліпсісу. І там менавіта узгадваецца ладан як адзін з тавараў, які ўваходзіць вось у такі спіс, які прадаюцца вавілонскімі купцамі. Вось, але давайте прагаворым усё ж такі пра ладан як падарунак, які атрымаў маленькі Езус. І адкрыўшы Евангелие ад Матфея, што мы прачытаем, што скарбы свае прынеслі яму дары золата, ладан і смірну. Так, золата яму прынеслі як цару. Гэта ўсё зразумела. Ладан яму прынеслі як Богу, а смірну маленькаму Езусу прынеслі як чалавеку на пахаванне. То бок золата гэта такі сімвал царскай годнасці, бо царам даніну плацілі менавіта золатам, так? А ладан гэта сімвал такога бажаства, якога, то бок яго запальвалі менавіта для Бога. Смірна ж або міра карысталася як сімвал такой смяротнасці, бо гэта рэчыва спрадвеку карысталі, каб умасціць цела памерлых. Вось. І такім чынам гэтыя вешчуны, гэтыя каралі, якія прыйшлі да Езуса, паказалі нам, кім ён з'яўляецца, што ён і цар, і Бог, і чалавек, які можа спазнаць і спазнае потым смерць за ўсіх нас. Але давайте спачатку паразмаўляем наконт таго, чаму ж Богу пажаданы такі ладан. І сапраўды вось спаленне гэтых ахвяр перад Богам, яно з'явілася на зямлі яшчэ ў такі старажытны, найстаражытнейшыя нават часы, так? І узгадаем, напрыклад, ахвяру праведнага Авеля. Нават сам Гасподзь існы ў Танаху, у Старым Запавеце, загадаў Майсею зрабіць у скіні асаблівы ахвярнік для святога курэння араматычных рэчаў. Гэтым, канечне, займаліся святары. Узгадаем, як прыклад евангеліста Яна Багаслова, які пісаў, што ў такім адкрыцці яму было бачанне, што ў нябесным храме анёлы, вось яны прымаюць залатую кадзільніцу, і каджэнне гэта азначае сілу, адганяе злых духаў на Божую славу. А дым, які ідзе ад гэтай кадзільніцы, гэта ўшэсце малітваў да Бога. І сапраўды, калі так задацца так па-філасофску, так, то Бог сапраўды не мае патрэбы ні ў чым. Ну, ён не мае патрэбы ў духмянасці палючага вот гэтага палаючага ладану.
Богу ўсё ж такі больш згодна, каб людзі правільна выказвалі сваё стаўленне да яго, так? І менавіта гэта, каб усё было бачна падчас дзеяння службовых такіх вось богослужэнняў, кажам так. І, канешне же, вось менавіта гэта правільнае стаўленне чалавека да Бога найперш неабходна самому чалавеку. Бог так пакіраваў, каб мы праз любоў і шанаванне яго больш паважна ставіліся самі да сябе, да яго. І менавіта такое добрае стаўленне яно будзе адпавядаць вышэйшаму пакліканню і прызначэнню чалавека. То бок, што мы атрымліваем? Што курэнне ладану – гэта адна з формаў набажэнства. Вось, таму Богу пажаданы ладан. А як жа атрымлівалі гэты ладан? Ладан атрымліваюць з 3 дрэў. Басфелія сакра, басфелія свяшчэнная, сакра сакральна, ўсё зразумела, так? Гэта дрэва, яно не надта вялікае, расце на Аравійскім паўвостраве, ў Йемене, Амане, і ёсць асаблівы гатунак ладана, ён так і называецца аравійскі ладан. Лічыцца, што гэта самая духмяная смала, бо непасрэдна каля 70% гэтай смалы менавіта ў гэтых пахкіх рэчаў. Таксама ёсць басфелія папорифера. Яна расце ўжо на ўсходзе Афрыцы, у Судане, Эфіопіі. Вось. І ладан з гэтых дрэў называюць суданскім ладанам. І таксама ёсць індыйскі ладан, так? Гэта тыя дрэвы, якія растуць у сучаснай Індыі ды Ірані. Басфелія цератта, басфелія пільчатая, то бок 3 розных дрэвы, 3 розных гатунку ладана. Усе гэтыя дрэвы роду басфелія, яны вельмі дзіўныя. Вось сапраўды. Яны вельмі цягавітыя і здольныя квітнець і расці ў дзіўна складаных умовах, амаль што на голых скалах. Каб гэта больш уявіць, конечно, ёсць фотаздымкі, але, магчыма, хтосьці бачыў, як растуць дрэвы ў Карэліі. Вось на голых схілах гэтых камянёў, кангламератаў, вось растуць дрэвы. Цікава тое, што пакуль дрэва яшчэ таку ў дзіцячым стане, а для дрэва гэта 8-10 гадоў, то смалы ў ім увогуле ніякай няма. І калі яно пачынае пераходзіць, жартуючы, скажа так, у такі падлеткавы перыяд ужо, у падлеткавы стан, то бок гэта где-то 10, 11, 12 год яго жыцця, у дрэва пачынае вырабатвацца вось гэтая смала. Цікава тое, як жа зразумець, што дрэва ўжо ўсё гатова, падрасло. Дрэва пастуквае. Яно нібыта вось такі гук здае, як патрэсквае пастукванне, і менавіта па гэтым гуку людзі разумеюць, што ўсё, дрэва вырасла, можам ужо загатаўліваць гэтую смалу. Як гэта робяць? Сякаюць кару, і смала выдзяляецца, потым на сонцы яна цвярдзее. Калі так ужо візуальна паглядзець, то нібыта з дрэва льюцца слёзкі. Вось яго спачатку крыўдзіць, а потым яно плача менавіта гэтай смалой. Непразрыстыя бываюць слёзы, бываюць празрыстыя слёзы. Непразрыстыя светлага такога колеру слёзкі, смала, яна лічыцца самай якаснай. Па прычыне празмернай зборкі такога ураджаю гэтай смалы, па прычыне таго, што расчышчалі лясныя масівы для сельскай гаспадаркі, для будоўлі. Вось. І, канешне, трэба яшчэ ўзгадаць і такі некалькі разоў было нашэсце жука-шашолкі, вось, які руйнуе проста папуляцыі гэтых дрэў. То, канешне, усе гэтыя 3 моманты яны прыводзяць да таго, што папуляцыя гэтых дрэў скарачаецца, дрэў ўсё менш. І плантацыі, якія зараз існуюць, найбольш буйныя, яны знаходзяцца ў Самалі. Вось, таксама ёсць у Заходняй Аравіі, гэта дакладна ў Амане і Йемене. І цікава тое, што непасрэдна водар, які будзе мець гэтая смала, залежыць ад таго, дзе гэтае дрэва расло, якая была пагода надвор'е, менавіта ў той год, які ўзрост гэтай расліны, на якой глебе, ці на глебе увогуле расце гэтае дрэва, ці не, то бок атрымліваем
такую цікавостку, што ўраджай розных гадоў нават ад аднаго і таго ж дрэва можа адрознівацца. Ну, канешне, такі не надта добры прыклад, але гэта як з віном, да? Водар вось, віна залежыць ад надвор'я, там глебы, ўзросту лазы і гэтак далей. Вось тое ж самае мы маем наконт нашага ладана. З аднаго дрэва збіраюць не больш 400 грамаў, 400 грам, і толькі адзін раз у 3 гады. Калі збіраць сок часцей, расліна можа загінуць. Як я казала, вось хацелі зарабіць грошы, збіралі больш гэтай смалы, гэтага ладану з дрэў, і вось прыйшло да таго, што папуляцыя дрэў, колькасць іх скарацілася. Цікава тое, што вось на тым жа Самалі была нават такая экалагічная амаль што катастрофа. Назбіралі гэтага ладану так шмат, што амаль што страцілі ўсе дрэвы гэтай расліны. Амаль што іх вось так штучна у выніку знішчылі, і потым прыйшлося аднаўляць. Робіць гэтыя надрэзы, а надрэзы гэта не маленькія, каб вы разумелі, каб зняць гэтай смалы як мага больш, там добра здзіраюць гэту скуру з дрэва. Робяць гэта ўсё ў лютым, сакавіку. Досыць павольна і доўгі час выцякае гэтая смала, гэтая рэчыва, якая потым цвярдзее, ну і, дарэчы, гэты сок стане смалой. Усё гэта цягнецца досыць доўга. Смала сцікае і па самім дрэве, і, канешне, надол. І вось тут ёсць два такіх моманты. Першае, што ладан, які застаўся на дрэве, яго кавалкі круглы, даўгаваты, падобны сапраўды на нейкія кроплі, светла-ружовыя такія, з васковым бляскам. Вось яны найбольш араматныя, пахкі, і яны лічацца адборным ладанам. А вось ёсць яшчэ і ладан звычайны. Гэта менш чыстыя, не такія буйныя і цёмныя кавалкі. То бок маем ладан не толькі ад таго, з якіх дрэў, менавіта геаграфічна адрозніваецца такое адрозненне, але і з таго, дзе быў сабраны адборны ладан, ёсць і звычайны ладан. Дарэчы, рыхтуючы гэтую праграму, я вельмі зацікавілася, як гэта ўсё там адбываецца, як людзі жывуць, хто там збірае, ці можа яны там сапраўды рыхтуюцца, не ведаю, там спавядаюцца і так далей. Але калі паглядзела, знайшла дакументальную такую стужку пра то, як гэта ладан збіраюць, нічога ўвогуле такога і не пабачыла. Стужка была знята у нас Акотры. Вось, і там распавядалася пра тое, што збіральшчыкі ладана збіраюць гэты ладан, і за 1 кілаграм вось яны атрымоўваюць каля $350. Гэты ладан, які купілі за 350, ён ідзе ў Ізраіль, ідзе ў Еўропу, там яго перапрадаюць, і ён каштуе 10 разоў больш. То есть, калі ён уже 1 кілаграм сапраўднага вось гэтай смалы ладана, будзе каштаваць 10-3-500. Вось, і менавіта гэты ладан пойдзе потым на так званы біблейскі ладан, так, то бок для вырабу вось гэтых благавоней, для вырабу нейкіх там парфюмерных рэчаў і гэтак далей. Цікава тое, што заўжды была гэта тэма, я крануся яе крыху пазней, што мы можам пабачыць, што ў розных храмах, у розных прыходах ладан пахне па-рознаму. Чаму так атрымоўваецца? Бо смала, ладан, яна потым мае нейкі дапаўненне, і гэта ўжо такі новае гэта рэчыва таксама называецца ладан, і яно будзе спальвацца, яго будуць курыць, як кажуць. Вось, адсюль мы маем, што усе гэтыя саставы, склады будуць рознымі, і то бок розныя касцёлы, розныя парафіі, розныя цэркві і так далей могуць мець розныя пахі. Але адзінае агульнае ў іх што? Што ў аснове кожнай гэтай сумесі смала гэтага сапраўды сонечнага дрэва. А чым жа пахне ладан? Пра тое, што ладан мае шэраг разнавіднасцяў, так, яны залежаць ад умоў там надвор'я, глебы і гэтак далей. Гэта разумела, але пры ўсім пры тым агульнае у пахе ладана што? Што можна разнюхаць духмяныя ноты размарына, затхлай такой хвоі, разнавіднасць крыху спецый і чымсьці цытрусавым.
Вось, дарэчы, я сустрэла такое, што кажуць, ладан пахне сандалавым дрэвам. Мой адказ не. Сандал гэта сандал, і вось пах сандалавага дрэва гэта ўвогуле асобна ад ладана. Чаму ж ён так пахне, гэта ладан? Што ж там такое? Фізіка-хімічныя ўласцівасці крыху кране, пахне ўвогуле басфелевая кіслата. Дрэва басфелевая, кіслата басфелевая, таксама гэтая смала трымае алеі з цытрынавым пахам, крыху тэрпенаў, там горычы, мінеральныя рэчывы і так далей. Але вось менавіты пах ладана, той, які я апісала, гэта так пахне вось гэтая басфелевая кіслата, калі яна гарыць. І вось тут цікавостка. Ладан вызывае татальную залежнасць. Сапраўды. Гэта даследавалі навукоўцы і не якія-небудзь там студэнты, а сапраўды вучоныя дзядзькі даследавалі гэта ў Іерусаліме, у Іерусалімскі габрэйскі універсітэт, у Амерыцы гэта даследавалі. Татальная залежнасць для грызуноў. Не паверыце. Мы ўсе ведаем гэтыя выразы. Бедны, як царкоўная мыш. Худы, як царкоўная мыш. Галодны, як царкоўная мыш. Што ж гэта пра што? Справа ў тым, што сапраўды ладан, пах ладана дзейнічае на пацукоў, на мышэй, увогуле на грызуноў як наркотык, як такой наркатычны сродак. І яны ўсе бягуць да царквы, да касцёла і жывуць там. А ежы там няма. То бок адсюль мы маем гэтых худых грызуноў, мышэй, пацукоў і так далей, так? І яны, нават галадаючы да паміраючы з голаду, яны не сыходзяць з гэтага будынка. Могуць зрабіць нейкую вылазку, ды зноў хуценька вяртацца вось да хаты. Вельмі цікава, што з маладога ўзросту гэтыя мышы ды пацукі пасаджваюцца на гэты наркотык, і жывуць вось на этом наркотыкі амаль усё жыццё. Таму адсюль мы маем, што бедны, як царкоўная мыш, худы, як царкоўная мыш, галодны, як царкоўная мыш, мыш, якая падсела на ладан. А як жа ён дзейнічае на людзей, спытаецеся вы? Бо мы яго удыхаем у храмах, ці не пападаем мы ў залежнасць? Канешне, не. Для людзей гэта сапраўды такая свяшчэнныя лекі. Вось самы той просты біблейскі ладан, пра які мы чуем, гэта лекі. Яго пары гэта вельмі такі цікавыя імунамадулятары. І пра гэта людзі дазналіся ў тыя старажытныя часы, калі яны яшчэ не ведалі пра аптэкі, нейкія аэразолі, увогуле тое, што ўсе рэчы валодаюць нейкімі уласцівасцямі. Хачу зачытаць некалькі радкоў. Аэразолі і дымы з часціцамі памерам у мікрон і менш могуць вісець у паветры доўгі час, не асядаючы. Калі такую сумесь адзін раз развеяць у пакоі, то яна можа суткі вісець у паветры. Па такім жа прынцыпе працуе і царкоўны ладан, калі ім акурыць памяшканне. І калі няма выцяжкі і ўсе вокны зачыненыя, то чалавек гадзінамі будзе ўдыхаць карысныя часціцы. Гэта ўсё роўна, што ўводзіць лекі ўнутравенна праз кропельніцу. Так тлумачыць ароматэрапеўт Эван Сільясон. Вось ладан гэта такое рэчыва загадкавае і шматаблічнае, так? І вялікая цікавостка ў тым, што менавіта вось гэтыя яго лекавыя асаблівасці, яны тлумачацца тым, што ёсць вось гэта басфелевая кіслата. Яна можа звесці да мінімуму наступствы ўсіх запаленых станаў, воспалительных працэсаў. І вельмі цікавае такое было даследаванне, што людзі, якія хварэюць на рак, яны знаходзіліся ў храмах, у касцёлах, карацей кажучы, там, дзе быў ладан, яны ў яго ўздыхалі, і вось сапраўды гэта спрыяла таму, што рака было ў іх усё там менш-менш. Ну, я так груба вельмі кажу, разумееце. Зацікавіліся, ці гэта эфект плацэба, ці не. Вось, але даследавалі дакладна, што тыя, хто ўдыхалі гэты ладан,
сапраўды ім было значна лепш. Вось ёсць такое нават даследаванне. Канешне же, ладан заўжды карыстаўся і ў парфумерыі. Ён быў таксама важнай часткай габрэйскіх усялякіх цырымоній. Па-за габрэйскай традыцыі ладан таксама быў шырока вядомы на працягу 5 тысячагоддзяў нават. У Кітаі дакладна ёсць дакументы, якія распавядаюць нам пра ладан 1200 год да нараджэння Хрыста. Дарэчы, толькі на хвілінку прыпынюся, у парфумерыі ён і зараз выкарыстоўваецца, але асобна ладан ужо не ідзе як нейкі такі цэнтральны водар, ён хутчэй як дадавальны водар, які раскрывае глыбіню іншых водараў. Вось у такім стане ён зараз карыстаецца ў парфумерыі. Але вернемся да больш важных пытанняў. Якое ж сімвалічнае значэнне каджэння? Агонь – гэта адзін з боскіх знакаў. Так? І вось менавіта каджэння, яно часам можа ўспрымацца як сімвал прысутнасці Бога. Апрэч таго, што дым, які выходзіць з кадзіла, ён сімвалізуе такую малітву хрысціяніна. Можна сказаць, што святар, калі акурвае дымам ладану, то ён нібыта нас усіх запрашае да гэтай малітвы. У кнізе «Адкравенні» гаворыцца пра тое, што малітва ўзносіцца да Бога як пахучы дым. Хуценька зачытаю, не буду прыпыняцца, якія гэта ўжо вершы. І калі ён узяў кнігу, тады 4 жывёлы і 24 старцы упалі перад ягнём, маючы кожны гуслі златыя чары, поўныя фіміяму, якія сутнасць малітвы святых. Іншы вобраз сустракаецца ў адным з пасланням святога апостола Паўла. Ён кажа: «Пераймайце Богу, як дзеці любасны, і жывіце ў любові, як Христос палюбіў нас і яднаў сябе за нас у прынашэнне і ахвяру Богу, у духмянасць прыемную». Таму магчыма, часам водар гэтага ладану, пах ладану, кажуць, што гэта Божая такая райская духмянасць. Ці баіцца чорт ладану, спытаецеся вы? Да, бо каджэнне, канешне, само па сабе, безумоўна, як і там і крыжыкі, і абразы, і гэтак далей, і то бок на той же фіміям, гэта не сама гэта некая магічная аўтаматычная абарона, так, Святога Духа ад некай злосці паднябеснай, не, але гэта пра ласку Божую. І, канешне же, калі ёсць каджэнне, то варта разглядаць гэта як форму набажэнства і богашанавання. То бок, канешне, калі мы шануем Бога, калі мы молімся, канешне, ладан будзе баяцца нашай малітвы. Канешне, ладан, чорт будзе баяцца гэтай малітвы, то бок чаму ж яму і ладан не баяцца, калі гэта сапраўды амаль што тая ж самая малітва каджэння. І усе гэтыя размовы, што там нейкія людзі, якія былі апантаныя дэманамі, і яны былі ў царкве или ў касцёле, з імі там нічога не здаралася, а толькі пачалі вось гэта каджэнне, пайшоў гэты водар фіміям, і ім стала там дрэнна, і маніфестацыя адбылася, то менавіта па гэтай прычыне. Ці можна запальваць ладан дома? Спыталась у святара. Можна, але не ў якасці некай такой араматызацыі паветра, а менавіта як сродак, які будзе суправаджаць вашу малітву. Куды ж дзець ладан, які прагарэў? Зноў ж такі пытанне, бо гэта сакральнае рэчыва. Як мне адказалі, святар на гэтае пытанне кажа, дзесьці можна пад расліну якую-небудзь пакласці, не ведаю, там хатнія гэтыя расліны ці на вуліцы, карацей кажучы, толькі не на смецце. І важна тое яшчэ, як вы будзеце захоўваць гэты ладан, бо набыць яго загадзя пра запас, як мы кажам, такое так сабе пытанне. Бо ладан, калі ляжыць без працы, у двухкосе без працы, канешне, то ён цурае ўсе свае араматычныя вось гэтыя асаблівасці. І ладан трэба захоўваць у цемры ды холадзе. Сухое такое, не тое, што там мінус, а вось менавіта такое не гарачае месца павінна быць.
Калі мы размаўлялі пра ладан у агульных такіх вось выразах, я хачу крануцца адной вельмі цікавай тэмы. Ладан як смала, усё разумела. Дрэва басфелія, слёзкі, паплакала, трымалі смалу. Але мы ж усё ж такі найчасцей за ўсё кажам ладан і ўяўляем сябе вось гэта другое значэнне гэтага слова. Ладан, які царкоўны, як мы кажам, так, касцёльны ладан. Або чыстую смалу, або чысты ладан, ды сумесь яго крыху з мірай або з ціраксам заўжды выкарыстоўвалі у гэтых вось такіх сакральных абрадах. Гэта было ў старажытныя часы. Зачытаю вось яшчэ такі цікавы момант. Мне ён вельмі так прыйшоўся на душу. Адзін з рэцэптаў нават вось прыводзіцца ў другой кнізе Майсея. І сказаў Гасподзь Майсею: «Вазьмі сябе пахучых рэчаў, стакця, аніха, халвана духмянага і чыстага лівана». Лівана – гэта другая назва ладана. «Усяго палову. І зрабі іх мастацтвам складальніка масці курыльны склад. Сцёрты, чысты, святы, і сталкі яго дробна, і лічы яго перад каўчэгам адкрыцця ў скіню сходу, дзе я буду адкрывацца табе. Гэта будзе святыня вялікая для нас». Зноў ж такі узгадаю вось гэтую ахвяру, якую складаў Авель. Сам Гасподзь, які быў існы ў Танаху, у старым запавеце, ён загадаў Майсею зрабіць у скіні вот этот ахвярнік, дзе будуць курыцца араматычныя рэчывы, так? Зноў жа, вось гэтыя словы Яна, евангеліста, багаслова, які я вам нагадывала, так, што ёсць нябесны храм, дзе анёл трымае гэту кадзільніцу. То бок ладан карыстаўся заўжды. Але самі разумееце, з цягам часу ладан станавіўся ўсё менш, менш і менш. Бо ахвотнікаў зарабіць грошы ўсе часы яны былі, таксама было больш. І сапраўднага ладана стала атрымоўвацца значна менш. Што прыдумаюць людзям? З'яўляецца на свет так называемы афонскі ладан. Гэта сапраўдны ладан, які зараз карыстаецца, ён з'яўляецца такім эталонам. Гэта адбылося дзесьці ў 17 стагоддзя. У афонскіх грэчаскіх манастырах пачынаюць вырабляць менавіта вось такі від ладану. Не від ладану як смалы, а від ладану менавіта як вось гэтага пахучага рэчыва. Ён, як я ўжо казала, эталон. Што ж яны пачалі рабіць? Значыцца, яны рабілі такую сумесь. Бралі сам ладан, яго мелка-мелка пераціралі, дабаўлялі туды, амаль што ў муку, дабаўлялі эфірныя алеі, духмяныя рэчывы, цёплую ваду. Які духмяныя рэчывы, вы спытаецеся вы? Гэта былі смолы не толькі басфелі, але фісташка, ядлавец, хвоя, кіпарыс, агаціс дамары і, карацей, іншыя дрэвы. Вось, і абавязкова смала ліванскага кедру. Усё гэта перамешвалася. Цёплую ваду залілі, зрабілі такое нібыта цеста, раскаталі. Усё гэта перамешалі, перасыпалі парашком такім карбанатам магнію, каб не зляпалася. Парэзалі на кавалкі, высушылі. Усё. Яго можна аскурваць. Чаму дадавалі вось такія іншыя рэчы і зрабілі менавіта такі цікавы рэцэпт? Бо, як я ўжо казала, сапраўднага смалы было ўсё менш, а вось гэтыя дадаткі, яны спрыялі таму, каб вось гэтага дыма было ўсё больш і больш. Што ж гэта за дым? Фіміям. Гэта вось той пахучы дым, які ўтрымоўваецца пры спальванні гэтай асаблівай смалы ладану або іншых араматычных спраў. Падчас набажэнства ладан змяшчаюць у кадзіла, мы ўсё бачылі, нагрываюць, там дравесны вугаль, і на вугле вось гэты ладан пачынае гарэць фіміям. Пры гэтым успрымаецца, ён ідзе ўверх і успрымаецца як малітва, сімвалізуе малітву, якая ўзносіцца да Бога. Дарэчы, фіміям у перакладзе з грэцкага азначае паліць, воскуріваць. Вось, калі мы кажам яшчэ пра ладан, то абавязкова,
царкоўны ладан зразумела распавяла, да? Ёсць яшчэ адзін ладан, таксама царкоўны, але вельмі цікава, яго завуць херувімскі, і за ім ганяліся, плацілі шалёныя грошы. Што ж гэта за ладан, вы спытаецеся? Там, магчыма, нейкі іншы хімічны склад. Не, ўсё тое ж самае, ўсё самы сапраўдны афонскі ладан, але гэта той ладан, які не дагарэў у кадзіле. Яго звалі херувімскім, ён лячыўся лячэбным сродкам. Канешне же, яго прадавала, ну, скажем так, не надта добрая палова насельніцтва. Неяк там яго скрадвалі з гэтых манастыроў і так далей і прадавалі як лячэнне. Канешне же, з гэтым святары вельмі бароліся, бо лічылі гэта простым забабонам. Але часам у літаратуры мы вось можам прачытаць, што быў херувімскі ладан. Гэта не нейкі асобны густ, гэта вось ладан, які не дагарэў у кадзіле. Калі я так распавядаю ўжо падрабязна, то ўзгадаю такі момант. Можа, хтосьці калісьці кашляў да гэтага ладана. Спачатку ўсё было добра, а потом, як найшоў нейкі кашаль, кашляў і не мог ніяк супыніцца. То бок, гэта росны ладан. На самой справе росны ладан гэта ніякі не ладан. Гэта бензойная смала. Гэта асобная смала, якая, ну, атрымліваецца так жа, як ладан, надрэзана дрэве, так, але гэта не басфелія дрэва, а сціракс бензойны. І смала гэта трымае бензойную кіслату. Па паху вельмі гэта кіслата, калі гарыць, нагадвае ладан. Ёсць нават, кажуць, лёгкія такі ноткі ваніліну, што ладан сладкі. Але калі гэта бензойная смала ўжо прагарэла, і калі ладан ён добра, спрыяльна аказвае вось такі на чалавека нейкі моманты, да, я пра іх распавядала, то бензойная кіслата што робіць? Яна раздражняе дыхальныя шляхі. То бок, пакуль ён гарыць, усё добра, а калі пашла ўжо некая вялікая канцэнтрацыя ў паветры гэтага роснага ладану, то людзі пачынаюць кашляць. У рэвалюцыйнай расійскай імперыі, дарэчы, то бок і Беларусь выхадзіла ў яе склад, росны ладан выкарыстоўваўся вельмі шырока, вельмі папулярна, бо ён быў танны заменнік ладана сапраўднага. Зараз ладан, які росны, які бензойная кіслата, зарэгістраваны ўвогуле як харчовая дабаўка Е906 і выкарыстоўваецца ў парфумернай прамысловасці. У хрысціянстве кадзіла ўвайшло ў лік царкоўнага начыння і выкарыстоўваецца ў значнай такой часткі богаслужбовых абрадаў, як у каталіцкай, праваслаўнай, там, эфіёпскай, копскай, іншых цэркваў. Дарэчы, наколькі я памятаю, толькі пратэстанцы не ўжываюць, не карыстаюцца вось каджэннем. І каджэнне здзяйсняецца падчас малітвы яшчэ з апостальскіх часоў. Усе мы бачылі кадзіла, нічога незвычайнага. Але найстарэйшы ўзор вось гэтага кадзіла, якое трымаецца на ланцужках, якое нам усім вядома, вось гэты такой першы, гэта найстарэйшы ўзор, ён датуецца 1405 годам. Вось калі упершыню дакладна было прыдумана гэта кадзіла. І дзесьці ўжо з 15 стагоддзя кадзіла, яно крыху дапрацоўваецца, калі можна так казаць, і не змяняецца. То бок мы, сучаснае наша кадзіла і кадзіла 15 стагоддзя не надта чым адрозніваюцца. І кадзіла мае форму не проста таго, што неяк там фізічна гэта вось будзе удобна каджэнне гэта рабіць. Не. Кадзіла набывае форму храма 15 стагоддзі і інтэрпрэтуецца як вобраз нябеснага Іерусаліма. То бок вось гэтае кадзіла, якое мы бачым, гэта сімвал нябеснага Іерусаліма. Хтосьці, магчыма, бачыў такія мемы, нібыта такі жарты, што ёсць такі касцёл, і там кадзіла вялізныя, амаль што цэлы касцёл, яго некалькі чалавек, і гайсаюць туды-сюды, яно лятае ў паверсе нейкі, і ўсе кажуць, што ж гэта там такое, што яны там робяць, не можа быць, гэта нейкі фейк. Дык вось, дадам такую цікавостку, што ўсё можа, бо самая вялікая кадзіла ў свеце Ботафумела.
яно мацуецца такімі, цэпі, ланцугі, правільна іх называць ліны. Плануецца яно да столі кампастэльнага сабора ў Галісіі, гэта сучасная Гішпанія. Дык вось, гэтае кадзіла, якое выглядае як агромны такі кацёл, яно важыць амаль што 80 кілаграм. Туды укладаюць каля 40 кілаграмаў вуглю і ладану дадаюць. Мы бачым, калі святар, ён гойсае гэтай кадзілы туды-сюды, ідзе фімя. То бок там жа святар не можа яго гойсаць, таму патрэбны людзі, 8 слуг абслугоўваюць гэтай кадзілы, і яны сапраўды яго пачынаюць рухаць, яно гайдаецца з аднаго боку ў другі з хуткасцю 60 км у гадзіну. Вось ёсць такая цікавостка, фотаздымкі я спампавала, можна пабачыць, магчыма, хтосьці пацікавіцца, ёсць вельмі цікавыя відэа ў інтэрнэце. Яшчэ адзін такі момант, на што хацела бы звярнуць увагу, то есть кадзіла, там мы ўсё гэта ведаем, ёсць яшчэ усялякія курыльніцы, гэта маленькія кадзільніцы, лампадкі перад кіётам у чырвоным куце, якія карысталіся, але курыльніцай ці ладанкай часам яшчэ звалі маленькія мяшочкі, у якія людзі клалі вось гэты ладан і насілі як святыню побач з крыжыкам на шыі. Нагадаю, напрыклад, раман Віктора Гюго «Сабор парыжскай маці», Божай маці, так? Вось там галоўны гераіня Эсмеральда, яна на шыі насіла вось менавіта гэту ладанку, гэты мяшочак, і там быў у гэтай ладанцы побач з ладанам дзіцячы чаравік. Адзіны такі ўспамін пра родную маці, адзінае, што яе засталося. Якія ж яшчэ цікавосткі дадаць пра ладан? Іканаграфія. Кадзіла, дарэчы, з'яўляецца атрыбутам, па якім пазнаюць першага біблейскага святара Аарона. Калі пабачылі нейкі прывабны мужчына з кадзілам у руках, то гэта менавіта Аарон. Таксама вычытала такую цікавостку, не ведаю, наколькі гэта праўда, наколькі не, але у праваслаўнай царкве, калі хавалі менавіта дыяканаў, то гэта быў абавязковы такой атрыбут пры пахаванні. Кадзіла павінна было класціся ў труну. Яшчэ ёсць цікавы момант. Кадзільныя свечкі або курыльныя свечкі. Раней яны карысталіся у людзей такой шырокай павагай, бо гэта было танна. Курыльныя свечкі, яны складаліся з 3 кампанентаў. Гэта была некая драўляная аснова, менавіта вось духмяныя рэчывы, смолы, бальзамы нейкія, той же росны ладан. І зверху гэта ўсё аблівалася клеючым рэчывам, камедзю, крахмалам, пчаліным воскам. То бок мы атрымоўвалі такія пахучыя свечачкі, курыльныя свечкі. У народзе іх звалі манашкамі, манашанкамі. Яны шырока карыстаюцца і зараз у старавераў, наколькі я ведаю. Потым неяк яны выйшлі з абіходу, але менавіта вось гэтай курыльнай свечкі мы можам пабачыць дзе? Канешне, у Азіі. Вось мы кажам араматическія палачкі, то бок вось гэта араматычныя палачкі, якія запальваюць будысты ў храмах і так далей, гэта менавіта курыльная свечка. То бок ладан карыстаецца яшчэ і там. Вось. Вельмі так хутка пастаралася ўсё прамовіць, усё распавесці, тое, што мяне захапіла ў тэме ладана. Ладана як карыснай смалы, ладана менавіта як рэчыва, якое мы палім. І што хачу сказаць, я задумалася ў нейкі такі момант. Вось раней першыя нашыя храмы, яны былі бедныя і ўбогія. Увогуле, Езус дзе нарадзіўся? Там, дзе жылі жывёлы, так? І гэта падарунак, араматычная смала, ён меў вельмі вялікі сэнс. Але зараз нашы храмы і касцёлы, яны багатыя на водары, багатыя на ўсялякія пахі, на ладан, багатыя на ўпрыгожванне. То бок, тады была эра больш духоўная, а падарункі былі матэрыяльныя. А зараз, напэўна, эра больш матэрыяльная, а падарункі павінны быць духоўныя. Легенда пра кветку. Аўтарская праграма фларыста Анастасіі Аўдзевіч.